Індыя, бадай, самая незвычайная, казачная і экзатычная краіна свету. Яна заўсёды здзіўляе сваёй прыгажосцю і нацыянальным каларытам, радзіма старажытных цывілізацый, індуізму, йогі і таемных ведаў. І вядома ж, гэта краіна яркіх фарбаў, што асабліва дэманструе традыцыйнае жаночае адзенне. Сегодня здесь представлено на этой выставке более 300 предметов, одежда и украшения. Мы показали наиболее интересные из предметов, которые входят в гардероб индийской женщины. Они действительно экзотические, сочные, яркие, восхитительные, оригинальные. Большая частка экспонатаў з прыватнай калекцыі Оксаны Мюллер з горада Бярозы. Ёсць тут і творчыя работы студэнтаў універсітэта імя Пушкіна. Одна з таких – трыптих «Три колера солнца». «Три цвета солнца» уже очень такое философское название. «Три цвета солнца». Наталья Федорова, автор, максимально хотели сохранить тот колорит, ту идею, которая свойственна Центральной Индии. Уся экспазіцыя быццам асобны маленькі свет, здольны на час перанесці гледача ў які-небудзь зацішны і казачны куток Індыі. Традыцыйныя тканіны, арнаментыка і вышыўка, вырабам якіх займаліся ткачы і каста рамеснікаў, дэманструюць індыйскую эстэтыку. Такое ощущение, как будто мы попали на самом деле в эту древнюю сказочную страну, чудесную, которая расписана разными цветами. Шифон, шелк, парча, ручная работа. Мастера, которые в древности изучали эту работу, они делают это великолепно и прекрасно. Вообще впечатление очень замечательное, такое вот захватывающее. Очень красивые наряды, в общем, просто все великолепно. Наведаць выставу «Фарбы Індыі» у Брэсцкім музеі выратаваныя мастацкія каштоўнасці можна да 11 лістапада. Уладзіслаў Шарэйка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».